Хвала Хрысту! Запрашаем у галерэю Беларускага саюза фатографаў, дзе ў канцы 2024 года адбылася значная культурная падзея. Выстава і прэзентацыя новага фотоальбома выбітнага мастака Валера Вядрэнкі. Альбом «Незваротная» уяўляе своеасаблівую візуалізацыю асабістых аўтарскіх думак, эмоцый і ўражанняў, якія выклікалі пэўныя помнікі і месцы. Мы маем магчымасць бачыць іх веліч і прыгажосць, дзякуючы таленавітаму і адданаму сваёй справе мастаку. Спадар Валерый, некаторыя мастакі вяртаюцца да традыцыйнай стужкавай фатаграфіі, а вы захапіліся лічбавай сучаснай фатаграфіяй. Чым яна для вас такая цікавая? Усім. Бо стужкавай фатаграфіяй таксама займаўся, але гэтыя, кажуць, не зайшліся характарамі. Калі я зразумеў, што такое цифра, яе магчымасці, што яна можа рабіць фатаграфій, ну, так мне отвалілася і тая фотографія плёначная, і кіно, і ўсё на свеце, бо я раблю і фотаграфію, і графіку, і жывапіс, і кіно ў адным кадры. Мне гэта спадабаецца. Вось, а як на гэта хто глядзіць, ну, якая мне справа? Моя справа зрабіць тое, што я лічу патрэбным. Вы называеце свае творы фотопластыка. Так. Таму што ў гэтых творах ёсць пэўная дынаміка, альбо таму што гэта такі мастацкі сінтэз? Напэўна, мастацкі сінтэз, бо, ну, што такое фотопластыка, гэта, ну, я так назваў, лічбы монтаж. А монтаж, калі тут толькі зарадзілася фатаграфія, дык адразу былі ці монтажныя здымкі, некалькі негатываў, то ўсё. Вось, і на працягу 20-го стагоддзя монтаж вельмі карыстаўся папулярнасцю. Але там шмат тэхнічных праблемаў, якія, ну, мне не спадабаліся, бо гэта заўсёды пераздымкі, гэта адзін нешта прыклеіў, тут прыклеіў, ну, гэта перазняў, потым нешта яшчэ. І вось гэтыя рамкі мне не спадабаліся, хаця былі мастакі цікавыя, хто і з плёнкай гэта рабіў. А лічба, тут нічога не надо мазгі напрагаць. Яна менавіта для гэтага і зроблена. Вось. І таму, калі паглядзець, працы тут невядома, як адно з другого ўплывае, ўсё чыста, ніякіх швоў, там, ніякіх гэтых аплікацый, нічога няма. Вось мне гэта вельмі спадабалася, я надзіва лёгка ўсё гэта асвоіў, нікуды не хадзіў, нікі кніжкі не чытаў. Для мяне гэта было, ну, абсалютна зразумела, як гэтыя слаі, як з імі працаваць, як це все. Гэта тое, чаго я не мог знайсці, ну, амаль 50 гадоў. Для вас, як для фотографа, што больш важна? Задакументаваць аб'ект, паказаць яго прыгажосць, альбо несці нейкі пасыл гледачу? І тое, і другое, і трэцяе, бо менавіта гэта я і раблю. Па-першае, усё, што вы бачыце на выставе і ёсць у альбомах, па-першае, гэта сапраўдныя дакументальныя здымкі. І я іх сохраняю, я з імі толькі працую, але ёсць архіў, дзе ўсё, што я зняў, без усякого там упрыгожвання, яны застаюцца як дакументы. Вось. Але гэта для мяне матэрыял для трэцяй, як вы сказалі, ступені, калі яны вызвалі нейкія ў мяне пачуцці, думкі, мыслі, нейкія вобразы, бо не ўсё, што я здымаю, у мяне неяк адзываецца ў душы, і не ўсё, што вот я здымаў гэту апошнюю серыю, вот гэтыя руіны, гінучыя. Тут можа, ну, 1/10 того, што я бачыў.
Ось, і, на жаль, зусім не кожная руїна ну, на нешта натхняє. Є ж, ну, нават, ну, просто груда кирпичоў стаіць, ты тут блыкаешься в адным, у другім, у трэцім, у пятым месцы. Гэта ўжо, ну, і не цікава. І разумееш, што гэта уйдзе, нічога за гэтым уже рабіцца не будзе, і нават, ну, нейкі і другі такі настрой вельмі дрэнны. Дрэнны, я цікаю з такіх мясцін, еду, где нечто другое, где нечто есть тое, што дае нейкае натхненне і жаданне працаваць нават з такім матэрыялам. Вы той мастак, які паказаў разнабакова прыгажосць касцёлу Найсвятейшай Троіцы ў Гірвятах. Раскажыце гэту гісторыю, як вы даведаліся, што ў Беларусі ёсць такі шыкоўны касцёл? Ну, мне цікава, і я нават гэтым ганаруся, што я, ну, адзін з першых, напэўна, хто, ну, такую ўвагу надаў гэтаму помніку, бо здымаць я там пачаў у 2008 годзе. І я неяк так думаў, што, ну, от, паехаў, напэўна, усе ведаюць, гэта Гірвяты, гэта касцёл, нічога такога. Я, калі нават уже выставу зрабіў у Чырвоным касцёле, прыходзілі людзі, і я бачу, што, ну, можа, там, ну, з чалавек 50, якія прыйшлі, у Гірвятах былі 23. І гэта было, ну, для мяне вельмі дзіўна, бо калі туды я паехаў зусім другой мэтай. У Беларусі я шмат гуляў, ось, але ў Гірвятах не быў ніколі. А калі ўжо пачаў здымаць, мне стала цікава, ну, а што ж ёсць яшчэ, чаго я не бачыў. І я ехаў у Гірвяты, бо нашоў, ну, нейкі, ну, матэрыял у інтэрнэце, і там я ўбачыў скульптуры вось гэтых апосталаў. І думаю, як цікава. Я, дзе я не быў, я не бачу такого количества гэтых апостолаў, гэтых скульптур. Поеду, і так адразу нейкі туман, нейкая восень такая, там стаяць гэтыя апостолы, нешта такое закруціла. Уже кіно пайшло. Пайшло, да, а без гэтага не атрымоўваецца. Пакуль няма вот нейкага агульнага прыцягнення, нічога не будзе. І я нешта сабе такое, ну, намаляваў. А як, где ты, Гірвяты? Ну, 8-й год, то есть, гляжу по карте, тыц, мыц, о, Смаргоня, а у меня там сябра. Я ему телефоную, до тебе приеду, а ты уже там машинку, там, то есть, зробим. Приехал, домовились з машины, а было гэта, зараз добра помню, 26 сакавіка. Здаецца, конец зімы, весна, а снегу, ну, ось такія вось сугробы. І мы з ім паехалі. Ад Смаргоня там кіламетраў 30-40. Ну, ось едзем, гутарам, що і тое. А вадзіла вядзе. І мы з ним з Сашкой размаўляем. Вадзіла говорит, ну, вы що, приехали? Стали. Я только дверь отчинил, и другой раз вот так вот у меня скивица отвалилась, это в Барселоне, Саграда Фамилия. А первый раз у Гірвятах. Ну, что за угодно я чакаў убачыць, але не тое, што я убачыў. А тады яшчэ быў першы ксёндз, а ён напалову стаяў у лесах. І гэта вот, ну, нейкая асаблівая. Зараз не тое, калі вось ён уже такі, ну, якім яго ведаюць усе, тады ён быў нейкі больш жывы, больш усё гэта рабілася. А самае галоўнае, што там быў гэты вось ксёндз Леонід. Вось гэта быў сапраўдны гаспадар, бо без яго Гірвят бы не было. Гэта 100%.
Ксёндз Леанід Нясцюк больш за 20 гадоў нёс служэнне у парафіі ў Гірвятах. Ён паказаў сябе не толькі як просты і шчыры чалавек, выдатны душпастар, але як цудоўны рэстаўратар і ландшафтны дызайнер. За гэты час ксяндзу Леаніду Нясцюку удалося стварыць сапраўдную прыгажосць, якая прыцягвае тысячы турыстаў, у тым ліку і людзей няверуючых. Часта пасля сустрэчы з ксяндзом Леанідам, наведвання святыні і тэрыторыі вакол яе, людзі вярталіся дадому перамененыя і ўмацаваныя ў веры. Дзякуем пану Богу за тое, што ў адпаведны час і ў адпаведным месцы паставіў гэтага таленавітага чалавека з вялікім сэрцам. І тады нешта дзіўнае было і ў прыродзе. Я выскачыў і амаль гадзін 5, наверное. Я бегал вокруг гэтага касцёла, а тут пачалося. Была зіма, прыехалі, была зіма, хмурае такое неба. Раптам тучы гэты расходзяцца, і сонца як смаляне. І ўсё ўжо другое. Только што тут здымаў, опять лечу туды здымаць. Тут находзяць аблокі нейкія, снег, как влупіў. Так, я туды, сюды, як вар'ят. На меня хлопцы гэтых глядзяць, нічога не разумею. Я сам нічога не разумею. Гэта не тое, што мне трэба вось гэта, і я разумею, што я там... Просто гэта быў ну, такі восторг, вот просто восторг. І перад тым, што вось гэта з небам гэтыя цуды. І гэта не нейкая там шараговая архітэктура. Я бачу, што гэта сапраўдная архітэктура. Як яна тут аказалася? Я ўжо потым пачаў капаць. Вось. І, карацей, гэта быў дзікі просто такі экстаз. І як гэты экстаз у мяне патух, калі вечарам уже прыехалі, я так уже, ну давай паглядзім там на маніторы, на вялікім на тэлевізоры. Паглядзім, што я наздымаў. Ну, давай глядзець. Я гляджу, ну, што? Нічога. Вот з таго, што я здымаў, вот гэтага ўздыму, ну, как нейкія такія... Я так, раптам так пахаладаў. Я зразумеў, што мне вось гэта ўсё, што я наздымаў, вось самі гэтыя здымкі не надта патрэбны, як самі здымкі. А я з іх буду нешта рабіць. І неяк так у галаве скруцілася, што вот мне яшчэ надо вось гэта, і я туды яшчэ ездзіў разоў 5. Летом, і вясной, і на Пасху, і толькі тады у меня неяк так нешта стало складвацца, і вось я зрабіў гэты праект. Вось, і была вялікая выстава ў самім касцёле. На жаль, што ксёндз Леанід, працу ён убачыў. Пасля выставы ў Чырвоным касцёле мы з ним стэлефанаваліся, і я падарыў. Першы друк такой у меня быў. Я яму падарыў. Потым намаганнямі ўжо новага ксяндза, і вось ёсць такі вядомы тэлеведучы Зміцер Карась. Мы з ним пасябравалі, і мы там зрабілі вялікую выставу, такую ўжо. Там былі здымкі вось такога памеру, а на новую выставу я надрукаваў такі ўжо выставы, больш прэзентабельныя. 38 прац, і весь касцёл быў у гэтых працах. Людзі прыехалі з Мінску, там, і спявалі, і танцавалі, і урачыстае вельмі такое было адкрыццё. Усяго было 3 друкі. Вось тое, што я ксёндзу Леаніду аддаў, другі, тое, што вялікага памеру, і вось такія вось працы 40×60. Яны уся серыя ў гістарычным музеі, у фондах.
Так што я спадзяюся, што ну, прапасці гэта не прападзе, але ж ну, фонды ёсць фонды, да, падарункі ёсць падарункі, але ж гэта рабілася у першую чаргу для людзей, каб людзі бачылі. Ну, будзем спадзявацца. Спадар Валерый, ці былі каталіцкія храмы яшчэ, якія вось настолькі захапілі вас сваёй архітэктурнай прыгажосцю? Ну, Гірвятах это номер адзін. Апошняе, вось, што мяне сильно ўразіла, гэта Волпа. Вось там драўляны касцёл 18 стагоддзя, і там то ли заўсёды так было, то ли абнавілі. Там алтар, ну, як зайшоў гэта нейкае кіно. Ну, просто там, ну, стаіш, гэта тое, вот, чым сапраўды хочацца гардзіцца. Па-сапраўднаму гардзіцца. Не потому, што трэба, а гэта, ну, уздымае вельмі. Вось, потым адно, ну, напэўна, з самых моцных такіх уражанняў гэта Буцло быў. Асабліва вось той алтар з боку драўляны 16 стагоддзя. Гэта, ну, няма з чым у Беларусі і параўнаць. Мяне больш цікавіць не тое, што ёсць, а тое, што мы губляем. І калі ты ведаеш і тое, і другое, дык, ну, по-другому мозги працуюць. І ты разумееш, што калі вось гэта, вот нават тое, што ёсць на выставе, просто вот, знесці, сабраць, гэта будуць не мястэчкі і не вёскі, гэта будзе пустая земля. З адной крамай, мой родны кут. І больш нічога. Гэта страшна. Вот, таму я выконваю свой абавязак, хаця б нейкую памяць, нейкую успамін захаваць і гаварыць пра гэта. Яшчэ адзін важны праект у вашай творчасці – гэта Лошыца. Так, Лошыца – это, ну, адзін з першых такіх праектаў. Ну, я ўжо ведаў, што я раблю, бо калі я навучыўся ў сваёй гэтай монтажы, калажы, фотопластыку рабіць, тут такая справа, што ўсё, што я раблю, гэта тое, што я не зрабіў до 50 гадоў, калі у мяне не было свайго інструменту. Ось, і у мяне за гэтыя гады, ну, як гэта мовіць, доўг. Я павінны зрабіць тое, што я не зраблю. І вось Лошыца у меня была номер адзін, бо сама гэтая усадьба, сам гэты парк, сама гісторыя той Лошыцы, маё ўласнае жыццё, там нейкім дзіўным чынам так усё пераплялося, і я разумеў, што нешта ж будзе з гэтай Лошыцы, бо яна ўжо амаль што ў горадзе. І я разумеў, што вось тое, што мяне туды цягне, тое, што у мяне з ёй неяк звязана, згіне. Ось. І калі яе сталі спачатку разбурылі, потом па новой сабралі, тое возі распусцілі, потом далілі. Я разумеў, што гэта нейкі рубеж такі. І навошта, не ведаў, але я кожную нядзелю туды ездзіў і здымаў. Усё, што там адбываецца. Ось. І калі гэта у мяне, калі там уже пачалі новую будаваць, я зразумеў, што гэта будзе, ну, такі знак удзячнасці той старой Лошыцы. Ось, і я зрабіў і такую серыю, паказаў, была вялікая выстава у нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва.
Вось такая вялікая, на 2 этажы. А пасля гэтага я вырашыў зрабіць альбом, свой першы альбом друкаваны. Вось. І, ну, і так і назваў яго «Лужыцкі дыярыуш». І там туды выйшлі і дакументальныя здымкі, і моя фотопластыка, чаго я там сабе надумаў. І я разумеў, што гэта ўсё сыходзіць разам з маім жыццём і разам з жыццём гэтай Лужыцы. Здымаць яе так пачаў па-сапраўднаму недзе з 4-го году. І атрымліваецца, ну, гадоў 6 я здымаў. Ну, вот за гэтыя 6 гадоў, можа, зроблены сотні, а можа, і 1000 фотаздымкаў. Як з гэтага масіва адабраць найлепшае? Так я адабраў у альбоме. А ці складаны гэты працэс адбора? Ну, гэта самае складанае. На самой справе, бо працуеш не з чужым, а са сваім. І, здаецца, і гэта цікава, і гэта важна. Ось. А тут патрэбна яшчэ, калі робіш альбом, трэба разумець, што гэта табе цікава. А важна, каб цікава было і другім. Ось тут надо некую такую, 2 пазіцыі мець. І сваю, і некую збоку. Гэта заўсёды балючы такі момант, калі, ну, разумееш, альбом жа, ну, ўсё туды не влезе. Ось. І, ну, сам сабе рэжаш, а інакш, ну, не атрымаецца. І гэта на кожным альбоме заўсёды так. І зараз, што я раблю, ну, гэта, з другога боку, гэта моя праца. І на яе ніхто мяне там не накіроўваў, ніхто нічога не заказваў, ніхто мяне ні аб чым не прасіў. Гэта робіцца толькі, я раблю, па-першае, у першую чаргу, ну, гэта для сябе. Ось, а потым я разумею, што для сябе я зрабіў, а зараз у мяне ёсць патрэба падзяліцца гэтым з людзьмі. Што толькі спачатку робіш для сябе, а потым, ну, з сабой это не забярэш нікуды. А на гэтай выставе якая канцэпцыя, якія творы вы адбіралі і прадставілі? Тут няма канцэпцыі, тут проста фотопластычная частка альбому. Бо гэта такая выстава, яна, каб не было альбому, дык не было б выставы. Калі я яго надрукаваў, ён атрымаўся, ну, добры альбом, але вельмі дарагі, такія абставіны. І я зразумеў, што мне трэба не проста зрабіць альбом, а потым неяк цераз Facebook ці цераз каго, а мне трэба нейкае мерапрыемства такое зрабіць, як рэклама, нешта такое. І тады, можа, альбом і разойдецца. Вось, я падумаў, дзе гэта можа быць, я как-то сразу пра нашу галерэю саюзную падумаў і прыкінуў, што вот там ёсць 3 сценкі, што там можна паказаць. Бо ў альбоме палова дакументальнага матэрыялу, палова фотопластыкі. Я вырашыў, што пакажу я каляровую частку. Ось, і якраз так саўпала, так атрымалася. Тут 25 прац, там 25, амаль усе. Нема толькі такіх вялікіх гарызантальных. Вось, таму гэта выставы, гэта хутчэй фон для прэзентацыі альбома. Пакажаце нам гэты фон? Калі ласка. Гэта адна з першых прац, не скажу, што з яе пачалося, я нават і не помню, з якой пачалося, но вось гэта журмуны, і гэта ўязная брама палацу Радзівілаў. Вельмі шкада, што гэта адзіная такая брама у Беларусі, якая ў чыстым полі стаіць. І каб яе аддалі, не знаю, мастакам, там, скульптарам ці яшчэ каму, гэта
мог бы быць такі вельмі цікавы арт-аб'ект. Вельмі балюча, бо фотаграфія такая ці такая дакументальная ці мастацкая, гэта яны маюць каштоўнасць, калі ўжо нічога няма. Но гэта трэба ўбачыць сваімі глазамі. Ось вы мяне пыталі пра канцэпцыю. Канцэпцыя самая простая. Гэтыя працы, гэта ўсё добра. Але самае галоўнае, што калі я праводзіў экскурсію, прыходзілі людзі, шмат людзей было, я кажу, што ўсе гэтыя працы падпісаны. Вы іх сабе просто занатуйце, і от наперадзе лета едьце і глядзіце сваімі вачыма. Потому што 90% з таго, што здесь стаіць, цераз 5, цераз 10 гадоў вы нічога не ўбачыце. Поэтому концепция сел и поехал. Ось, ну, гэта, на жаль, гэта дзіўныя рэчы, калі жырмоны, гэта недзе на адшыбе, гэта тут траса Мінск-Магілёў, крыху ў бок, Княжыцы, стаіць, ну, цудоўны, просто цудоўны касцёл. Вось гэта дзікушкі, вельмі выразная сядзіба, там яшчэ фасад такі больш-менш, а здесь вось такая цікавая такая кампазіцыя атрымалася, як нейкі сядзячы такі чалавек. І разумееш, што ну вось нічога з гэтай сядзібай больш не будзе. І каб усіліць гэты момент, я гэтаму чалавеку з гэтай галавой, буслянкай, яшчэ такі непад'ёмны шар у рукі даў, бо няма у гэтай сядзібы будучыні. Вось гэтая праца мне, она быстро так атрымалася, яна на вокладцы альбому. Гэта Бягомель, і шмат людзей не пазнаюць царква ў Бягомлі. А дзе ты такое бачыў? А гэта ўсё проста, бо горад там, фасад гэтай царквы, ён больш-менш так жывы, а як зайдзеш са стараны апсіды, там нічога няма. Ні даху, ні сценак, нічога. Толькі ўспаміны. З гэтай працай я ж кажу, што трэба садзіцца і ехаць. Гэта вось астанак, белы зуб такі тырчыць касцёла 16 стагоддзя. Вёска Гулі. Ён стаіць на такім прыгожым пагорку, але ўбачыць вось гэту архітэктуру можна толькі ці зімой, ці ранняй вясной, ці позняй восенню, бо ён зарастае, гэты холм, нейкім кустарнікам такім вялікім, і ты проста праедзеш яго і не ўбачыш. Вось гэта вельмі цікавае само па сабе месца. Гэта Беразавец, Карэліцкі раён. Гэтая царква, напэўна, каб яна была жывая, ну, можа, она і не так бы ўразіла, бо гэта пачатак 20-го стагоддзя, но тое, што зараз яна дзіўная рэч, што вось гэтыя руіны, ну, можа, гэта і неўдалы эпітэт, там вельмі утульна. Бо там захаваліся усе гэтыя кругі, гэтыя аркі. І там, калі там стаіш, не хочаш, няма жадання пакідаць гэтае месца. Нейкае там ці сіла, ці нейкае цяпло ідзе знізу. Я не адзін раз там бываў, і гэта я адчуваю скурай гэта. Вось, і вось гэты образ, як то
Ну, і адразу такі прыйшоў, я доўга не працаваў. Ну, гэта смаляны. Все, опять же, ведаюць добрае гэтае месца, стаіць. Цудоўны касцёл, віленская барока, але без даху, і ўсё гэта рынецца. І застанецца ён, напэўна, толькі у тэлефоне. Вось гэта для фотографаў, гэта павінна быць святое месца. Але яно такое ж занядбанае, як і ўсё, аб чым мы тут казалі, гэта вялая сядзіба Бенедыкта Тышкевіча. Гэта першая, у гэтым палацы была першая фоталабараторыя на Беларусі. Больш дадаць няма чаго. Гэта таксама, гэта ўжо Магілёўшчына, гэта царква Межава. Царква чым цікавая? Ну, яны больш такія адна на другую падобныя. І на Магілёўшчыне іх шмат. Тут было цікава. Тут яшчэ ёсць крыша, а на гэтай крышы лес. Бярозавы гай. Сапраўдны такі лес. Але я не змог, там няёмка было адысці і зрабіць такі здымак, дзе вось гэты лес бы працаваў. І царква у поўным заняпадзе, тут нічога няма, тут як звычайна гэтыя буслянкі. Але калі праходзіш, царква адкрыта, праходзіш у сярэдзіну, то бачыш, што не занядбаная яна. Там нешта расчышчана. У сярэдзіне стаіць крыж каменны. Каля крыжа іконка. Але ж самае цікавае, што даволі шчыленька, так акуратненька забіты вокны. Ну не так абы як, а такія вось добрыя такія шчыты. І вось гэтыя доскі. І на гэтых шчытах прыкреплены вось гэтыя іконкі пакупныя. Гэта празрачная нейкая плёнка, і там вось гэтыя святы. І калі мы туды папалі, выйшла сойміка, і вось гэтыя белыя палоскі – гэта свет. І так цікава, што і гэтыя іконкі прасвечваюцца, і гэты свет б'е. І калі глядзіш, тут усё бітае, разбітае, і вось гэты свет ад гэтых іконак ідзе, і неяк вось гэтае цяпло, якое адчуваеш у гэтай царкве, это неабыякавасць. Пры ўсім тым, што ўсё разбіта і ніколі яна не будзе стаяць, вось гэты самы момант нейкай веры, нейкай надзеі, дзіўным чынам вось адтуда вось так вот і ідзе. І яна стала такім галоўным лейтмотывам вось гэтае акно. Нават не это, а вот менавіта то, што адтуда ідзе. Ну, гэта вядомы наш касцёл недалёка ў Дуброве з гэтай каланадай. Не ведаю, што з ім стане, то збіраліся яго нават зусім зруйнаваць. Зараз мне казалі, што там спыніліся нейкія працы, каб яго знішчыць. Ну, што будзе, невядома. Гэта Раванічы вельмі такая сціплая і такая душэўная такая архітэктура. Вось гэтыя капітэлькі, яны такія цікавыя, такі архітэктурны наіў. І вось я заўсёды з задавальненнем туды еду, бо там вельмі такая выразная і прырода, і сама гэтая пахавальня так добра стаіць.
Але пакуль стаіць. Усадьба ў Дубаўцах. Ну, вельмі цікавы такі прыклад, якой можа быць архітэктура. Тут сумесь такая стыляў, нейкіх дзіўных такіх густаў. Гэта, я не знаю, можа, Лыскава і пашанцуе, бо гэта цэнтр мястэчка, і вось гэты касцёл стаіць. Я не магу сабе ўявіць, каб яго там не стала, і гэта мястэчка не правалілася ў зямлю. Бо гэта, быццам нейкі вартавы, пакуль ён есть, гэты касцёл, гэта мястэчка будзе стаяць. Бо надта выразныя архітэктуры, і са ўсіх бакоў, калі пад'язджаеш, ад'язджаеш, гэта ўсё бачна. Але ж таксама даху няма, а усе гэтыя рэстаўрацыйныя працы пачынаюцца, калі хаця б быў дах. А калі яго няма, казаць няма аб чым. Не ведаю, што будзе. Гэта вось такая цудоўная архітэктура, такая цікавая, людзі думаюць, што гэта нейкая ці капліца, ці маленькі касцёл, ці што. Гэта звычайная лядоўня. Звычайная лядоўня, але хто зараз зробіць такую канцэнтрычную кладку? Цуд, але ж ужо адзін фасад адваліўся, і не ведаю, ніхто не ведае, што з ёй будзе праз нейкі час. Вось гэта так немудрагеліста. Забілі, вось гэта жывы здымак, вось так забіты ўваход у гэты касцёл. А ў тым касцёле, здаецца, нічога асаблівага, а вось якое ракако. Вось якое ракако, і ты на яго глядзіш, з якога матэрыялу? 18 стагоддзе. Усе гэтыя лепесткі, ўсё гэта жывое, сапраўднае жывое. Гэта ўсё вон там. Таксама невядома, што будзе. Вось гэта такі цудоўны проста прыклад такой мемарыяльнай архітэктуры, таксама пахавальня Ябланоўскіх у Шчэчыцах. Тут, што ўразіла, гэта якой можа быць памяць пра родных. Гэта такая пабудова, метраў 10 на 10. Яна ўсё заросшая ўнутры. І хвалюе не гэта, а хвалюе, з якой сур'ёзнасцю і пашанай адносіліся людзі да смерці. Вось гэта, можа быць, гэтаму пашанцуе, гэта гарадок, гэтая мельніца, там хазяева ўжо невядома сколькі было, то гасцініцу вырабілі, потом кінулі, потом стаяла і зараз стаіць. Там бойкае такое месца, можа, што не атрымаецца. Не ведаю, мне спадабаўся. Гэта чысты, гэта ўсё пластыка, а гэта жывы, прамы такі кадр, але ён у такім настроі не надта вясёлым. А вось гэта Раста. Такая вёсачка, яна далекавата ад Мінску. Гэтая вёсачка паміж Магілёвым і Мсціслаўлем. І там вось такі, на першы погляд, нічога асаблівага, такі класіцызм, касцёл святога Станіслава. Але, калі пападаеш, таксама без даху, без нічога, калі пападаеш унутр, дык там вось уся гэтая архітэктура, там некалькі радоў гэтых калон. Ты бачыш, як усё гэта строілася, усе гэтыя кансолі, усе гэтыя калоны. Ты быццам у нейкі антычны свет пападаеш. І там сядзець і вылазіць не хочацца.
бо не разумееш, які зараз час і дзе ты знаходзішся. Гэта добра вядомае месца, гэта Белая царква. Сапраўды там стаіць царква, калісьці яна была белая, 16 стагоддзя. Чым яна мяне вельмі ўразіла, гэта вось гэтым колерам. Там нейкая такая асаблівая чырвоная цэгла. Дык калі ходзіш вакруг гэтай царквы, так здаецца, што гэта содраная з чалавека скура. Вот шмат архітэктуры, дзе там захавалася пабелка і кірпіч, але неяк не так. А там проста да дрыжыкаў. Фізічна ты гэта адчуваеш. Ну і там вось такая вот праца у мяне атрымалася. Здымаў проста гэты вось праём, і раптам нейкая дзяўчына такая выйшла, а там то ли волонтеры, то ли нейкія маладзёжныя какие-то суполки раней гулялі, зараз там нікога няма. І вось яна стала і стаіць і глядзіць. Ну і мне падалося, я ее так і захаваў. Мог убраць, але захаваў. І как неяк связалася ўсё сучаснасць і колішняя. Вось гэтаму месту хутчэй за ўсё больш пашанцуе. Гэта Завушча, недалёка ад Нясвіжа. Гэта месца нейкі чалавек выкупіў, і зараз там праходзіць рэстаўрацыя, і ўжо нешта робіцца з гэтай капліцай пахавальняй. Але я застаў тады яе вось у такім стане. І дзякуй Богу, калі там нешта будзе. Але я, як фотограф, я паказваю то, што я бачыў у свой час, а то, што з ёй далей адбудзецца, так, можа, калісьці прыеду і пакажу то, што адбылося. Вось гэта, на жаль, тут уже ніхто нічога не зробіць, гэта Зембін. Абрынуўся там полностью фасад з адзінай скульптурай, якая стаяла на Беларусі, наколькі я ведаю, фасадная Дзева Марыя. Потом другі угол абваліўся. Але гэтую працу я рабіў, калі яшчэ ўсё гэта стаяла. І, на жаль, перарабляць яе не прыйдзецца. Гэта таксама такая ж боль, як і Смаляны, як і Княжыцы, гэта селішча. Цікавейшы, шыкарнейшы касцёл Святой Веранікі. Адзіны касцёл, прысвечаны гэтай святой на Беларусі. І фотографам трэба больш увагі гэтаму месцу выдзеліць. Паехаць, я не знаю, суботнік можа які зрабіць. Я не ведаю, ніхто не ведае, што можна зрабіць. Бо Святая Вераніка, яна патранесса усіх фотографаў. І гэта адзіны храм, які ёй прысвячаецца. Гэта зараз вёска Пламя, а раней Старая Беліца. Там цэлы комплекс. Гэта дзіўна. Гаспадарчыя пабудовы, как будто іх учора пабудавалі. Цэлыя, здаровыя, цэлы двор там, і канюшні, і все. Шмат чаго. У вельмі добрым стане. І не ведаю, там нейкая агарожа, все агарадзілі, і не зразумела, што там будзе. А гэта ўжо руіны самой сядзібы. Што іх свеціць у гэтым жыцці, я не ведаю. Напэўна, нічога. Вось гэта проста такія каласальныя такія руіны у Губіна.
Але ж я бачыў фатаграфію 28-го года, калі полностью здоровый, жывы касцёл. І там апошняя служба у 28 годзе і праводзілася. Усё стаяло. Усё стаяло, а зараз толькі гэтыя рукі пад небам. Ну, а гэта зноў Белая царква. Вось гэтае дзіўнае спалучэнне чырвонага з белым. І як гэта адбіваецца на нашым сэрцы. Ну і моладзь там прысутнічае, любіць. Нейкім часам там фестывалі нейкія правадзіліся, нейкі быў движ. А зараз там цішыня, спакой, но толькі вось яшчэ і фатаграфуюць. І вельмі шкада, што ўсё, што тут я паказваю, гэта такі грустны фон для селфі. Я такі песіміст. Але калі я ездзіў, бачу, што гэта ўсё знішчаецца. Асабліва, у якім стане былі касцёлы, я ўсё гэта бачыў. І зараз я ўжо праз колькі? Ну, амаль праз 50 гадоў езджу па тым самым месцам, касцёлы стаяць. Новыя, адрамантаваныя. І я бачу, што менш іх не стала. І тое, што я думаў, будзе зусім у занепале. Бачыш, стаіць. Я думаю, а як гэта? Ты ж бачыў, што ўсё гэта, і там і надзеі не было. Я ж тады ездзіў, калі пра нейкую рэлігіёзнасць і мовы не было. Ну, якія могуць быць царквы да касцёлы ў стране атэізму? І раптам неяк гэта все выкручваецца, зноў стаяць. І вось гэта нейкі такі цуд. І вось гэта, калі я думаю пра лёс гэтай архітэктуры, ну і не толькі архітэктуры, вось гэтай веры, гэта проста нейкая неабходнасць. Нікуды ты ад гэтага не дзенешся. Нікуды. Верыш, не верыш, гэта прыватная тая справа. Але тое, што пастроілі дзяды, павінна стаяць і ахоўвацца.